Дапамога ратаўнікоў мінулыя выхадныя спатрэбілася 5 жыхарам рэгіёна, якія згубіліся ў лясах Віцебскай вобласці. Усе яны адправіліся па ягады. Інцыдэнты адбыліся ў Бешанковіцкім і Шаркаўшчынскім раёнах. Супрацоўнікі МНС знайшлі ўсіх заблукаўшых. Медыцынская дапамога ім не спатрэбілася. Ратаўнікі заклікаюць грамадзян не забывацца пра элементарныя правілы бяспекі і не рызыкаваць жыццём. Отправляясь в лес, нужно надеть яркую верхнюю одежду, чтобы быть более заметным в лесу. Взять с собой заряженный мобильный телефон и минимальный запас питьевой воды. Если имеются какие-либо заболевания, лучше взять необходимые медикаменты на случай ухудшения самочувствия. Самое важное правило, которое нужно соблюдать, отправляясь в лес, это то, что грибы и ягоды нужно собирать в знакомой местности, не заходить глубоко в лес, чтобы самостоятельно найти выход из него. В связи с погодными условиями, похолоданием и ранним заходом солнца избегать поздних походов в лес, так как в темное время суток поиски усложняются. Спасатели призывают граждан не рисковать своей жизнью и здоровьем и соблюдать все рекомендуемые правила безопасности, чтобы не оказаться в чрезвычайной ситуации. С пачатку года ў лясах Віцебскай вобласці заблукалі 94 чалавекі, у тым ліку 9 дзяцей. Гэтая статыстыка перавышае мінулагоднюю. І калі летам у лесе заблукаўшым прасцей і зарыентавацца і выжыць, то позняй восенню ў цемры і пры мінусавых тэмпературах гэта сур'ёзнае выпрабаванне, асабліва для людзей сталага ўзросту. А менавіта пенсіянеры часцей за ўсё адпраўляюцца ў лес па грыбы і ягады. Таму супрацоўнікі МНС нагадваюць у першую чаргу думаць пра ўласную бяспеку.